Я не самы разумны чалавек у свеце, але я магу сабраць сабе разумную каманду. Франклін Рузвельт. Людзі якога ўзросту самыя разумныя? Магчыма, невялікае сяброўскае спаборніцтва дапаможа нам зразумець. Заўтра штогадовы квіз. 10 камандаў па 2 чалавекі будуць спаборнічаць, адказваючы на пытанні, разгадваючы загадкі. Я рыхтаваўся год, і мне патрэбны самы разумны, кемлівы напарнік. Кароткі спіс гатовы. У нас ёсць Габрыэла. Ёй толькі 8, але не недаацэньвайце яе. Яна свабодна гаворыць на 2 мовах і разважае вельмі нестандартна. Яшчэ ёсць Ама. Яна помніць 100 лічбаў ліку пі, распрацоўвае касмічныя спадарожнікі і гатуе цудоўныя пірожныя. Або звярнуцца да спадара Тэйлара. Ён найлепшы шахматыст у нашым раёне. 20 разоў удзельнічаў у квізе і 5 разоў станавіўся чэмпіёнам. Не ведаю, каго ўзяць. Хто найразумнейшы? Каго з кандыдатаў лепш выбраць на заўтрашні квіз і чаму? Бывае па-рознаму. Звычайна розум асацыююць з тэстамі на IQ. Але гэтыя ацэнкі не ахопліваюць увесь маштаб і глыбіню здольнасцяў чалавечага розуму. Лепш мы падзелім паняцце розум на катэгорыі: крэатыўнасць, памяць і здольнасць да навучання. І разбяром, калі мозг найлепш працуе ў кожнай з іх. Пачнём з самага пачатку. Першыя гады жыцця ваш мозг перажывае неймаверна хуткі рост, які называюць сінаптагенезам. У гэты час за секунду ствараецца каля мільёна нейрасувязяў. Развіваючыся, мозг праходзіць праз працэс абрэзкі. У залежнасці ад вашага жыццёвага досведу патрэбныя сувязі ўзмацняюцца, а непатрэбныя знікаюць. Каналы, якімі мы карыстаемся найчасцей, міелінізуюцца, пакрываюцца ізаляцыйным слоем. Так інфармацыя праходзіць па іх хутчэй. Так мозг настройваецца і становіцца больш эфектыўны. Такія перабудовы адбываюцца ў розных мазгавых участках у розны час, таму і розныя навыкі ўзмацняюцца ў нас у розным веку. У дзяцінстве хутка развіваюцца зоны, якія ўдзельнічаюць у вывучэнні моў. Вось чаму дзеці могуць хутка і лёгка засвоіць некалькі моў. А прэфрантальная кара, адказная за кагнітыўны кантроль і тармажэнне, развіваецца больш павольна. Таму дзецям могуць цяжка давацца стратэгічныя гульні, такія як шахматы і шашкі, бо яны патрабуюць канцэнтрацыі, планавання і абстрактнага мыслення. Затое мысленне дзяцей звычайна больш гнуткае і арыентаванае на даследаванні. Яны больш крэатыўныя ў прыняцці рашэнняў і ў сярэднім не так баяцца рабіць памылкі. Дарослыя таксама маюць свой непаўторны набор навыкаў. У дарослых добра развітая прэфрантальная кара, якая ўзмацняе здольнасць да навучання, канцэнтрацыю і памяць. Гэта дапамагае разгадваць галаваломкі і крыжаванкі. У сталым веку гэтыя навыкі могуць пагаршацца, бо аддзел адказны за памяць, гіпакампус, змяншаецца. Але пра мудрую старасць кажуць не проста так. Пажылыя людзі вучыліся ўсё жыццё і назапасілі шмат ведаў, якія могуць выкарыстаць. Гэта робіць іх выдатнымі партнёрамі для віктарын. Але і ў Аміра ёсць таксама моцныя бакі. У падлеткаў прэфрантальная кара развітая ўжо лепш, чым у дзяцей. Ім прасцей даваць рады з лагічнымі і матэматычнымі задачамі. Паралельна, глыбока ў мозгу хутка развіваюцца зоны, важныя для матывацыі і ўзнагароджвання. Таму падлеткі могуць быць такімі дапытлівымі і нястомнымі вучнямі. Можна сказаць, што падлеткі – майстры на ўсе рукі, з мозгам, разлічаным на пошук новага досведу і хуткае навучанне. Гэта вельмі дынамічны этап, калі кожны выбар і канцэнтрацыя на пэўным навыку літаральна могуць вызначыць далейшае развіццё мозга. Дык у якім узросце людзі самыя разумныя? Дакладнага адказу няма. 8 гадоў, 16, 25, 65 і ўсё паміж імі. У кожным веку мозг расстаўляе свае прыярытэты, каб адпавядаць жыццёвым выклікам і патрэбам пэўнага этапу. Таму каго б не выбраў Амір, рознаўзроставая каманда – гэта заўсёды найлепшая стратэгія. Калі вам падабаюцца гэтыя відэа, аформіце платную падпіску на нашым сайце Гаварун Бай. Новыя відэа выходзяць толькі дзякуючы вашым падпіскам. Агучана студыяй Гаварун. Шчыра дзякуем Мацею Маланцыялі-Неваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.
Teachers, learn how to bring this free curriculum to a classroom or after-school program near you at ed.ted.com/student talks.